Отца и Сына и Духа Святого, ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца, єдність Духа Святого, нехай буде з усіми вами. Збираємося у неділю, щоб зустріти Христа у Слові Божому, щоб розпізнати Його у Слові Божому, але так само, щоб довідатися про правду об нас самих. Гэтую святую мшу я ахвярую за всю нашу парафію, об Божым благословенні для всіх нас, так само об житті вічним для всіх померлих з нашої парафії. Перапросім Бога за наши грехи, каб мы могли годно удзельнічаць у гэтай святой цэлебрацыі. Спавядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, вчинком. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Молимся. Боже, Ты усе наказы святого закону заснаваў на любові да Цябе і ближніх. Дай нам сілы заўсёды выконваць Твою волю, каб мы маглі дасягнуць жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги мудрости. Безбожники казали сами себе:
Зробім пастку на справядлівага, бо ён бескарысны для нас і працівіцца нашым учынкам, дакарае нас у грахах супраць закону, вінаваціць нас у грахах супраць нашага выхавання. Пабачым, ці праўдзівыя словы ягоныя, і праверым, што будзе пры сконе ягоным. Бо калі справядлівы гэта Сын Божы, то Бог абароніць яго і вырве яго з рукі праціўнікаў. Праверым яго з знявагаю і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выправаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоціцца аб ім. Гэта Слова Божае. Атрымлівае Пан маё жыццё, атрымлівае Пан маё жыццё. Уратуй мяне, Божа, сваім імем і судзі мяне сваёю моцай. Боже, пачуй мою молитву, выслухай словы моих вуснаў. Атрымлівае Пан маё жыццё, бо супраць мяне паўсталі чужынцы, шукаюць магутныя майго жыцця. Яны не маюць Бога перад сабою. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Вось Бог дапамагае мне, Пан падтрымлівае маё жыццё. Я добраахвотна прынесу Табе ахвяру, падзякую Твайму імені, Пане, бо яно добрае. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Чытанне паслання святога апостала Якуба. Умілаваныя, дзе зайздрасць і сварлівасць, там бязладдзе і ўсякая ліхая справа. А мудрасць, якая прыходзіць звыш, найперш чыстая, потым міралюбная, лагодная, пакорлівая, поўная міласэрнасці і добрых пладоў, бесстаронняя, некрывадушная. А плод справядлівасці сеюць у спакоі тыя, хто чыніць спакой. Адкуль у вас войны і змаганні? Не інакш, як з прагненняў вашых, якія змагаюцца ў частках целаў вашых. Прагнеце, а не маеце, забіваеце і зайздросціце, і не можаце атрымаць. Змагаецеся і ваюеце. Не маеце з-за таго, што вы не просіце. Просіце і не атрымліваеце, таму што дрэнна просіце, каб растраціць на свае прагненні. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Єзус і яго вучні выйшлі і праходзілі праз Галілею. І Єзус не хацеў, каб нехта ведаў, бо вучыў сваіх вучняў і казаў ім, што Сын Чалавечы аддадзены будзе ў рукі людзей, і заб'юць яго, і забіты ўваскрэсне праз 3 дні. Але яны не разумелі гэтых словаў, а спытацца ў яго баяліся. Прыйшоў ён у Кафарнаум, і калі былі ў доме, спытаўся ў іх: «Пра што па дарозе вы разважалі?» Яны маўчалі, бо па дарозе разважалі паміж сабою, хто большы. Сеўшы ён, паклікаў 12 і сказаў ім: «Калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і ўсіх слугою». Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім: «Хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, той мяне прымае. А хто мяне прымае, той не мяне прымае, але таго, хто паслаў мяне». Гэта слова Пана. Слово Божие ставіць у нас у праўдзе, паказвае нам нас такімі, якімі мы ёсць сапраўды. Калі згадаеце, то ў мінулую нядзелю мы разважалі над Словом Божым, у якім быў адказ, калі Езус сам запытаўся, кім лічаць мяне людзі, што яны кажуць пра мяне, хто я для іх такі. Пазней запытаўся ў вучняў, казаў, хто я для вас. І мы адказвалі так на пытанне, хто для нас Бог, кім Ён з'яўляецца для нас, што Ён значыць у маім жыцці. Сённяшняе слово кажа нам таксама ставіць перад намі пытанне, хто мы такія, кім мы з'яўляемся. Ось у першым чытанні з гэтай кнігі мудрасці, адной з такіх найбольш маладзейшых кніг Старога Запавету, бачым 2 такія катэгорыі людзей. Пра адных кажам, што гэта бязбожнікі і справядлівыя. Справядлівыя, таксама Святое Пісанне пра іх кажа, напрыклад, пра Ноя. Святое Пісанне кажа, што быў справядлівы Маісей. Таксама кажа пра Абрагама, што быў справядлівым. І ёсць гэтыя постаці з дзеяў гісторыі збавення ў Старым Запавеце, пра якіх мы можам гэтае слова знайсці. Справядлівыя, тыя, якія хадзілі перад Богам, тыя, якія былі блізка Бога. І таксама тут ёсць тыя, каго кніга мудрасці называе бязбожнікамі, тыя, якія баяцца гэтых справядлівых, баяцца таму, што яны могуць адкрыць праўду. Баяцца таму, што ўжо само існаванне справядлівага ставіць гэтых бязбожных у такую нямоўкую сітуацыю, што трэба папросту з гэтым штосьці рабіць. Яшчэ часамі бязбожных называюць, альбо можна так ператлумачыць, людзьмі глупымі, неразважлівымі. Тымі, якія не разумеюць сэнс гэтага жыцця, не разумеюць сэнс існавання. І часамі Біблія таксама кажа пра іх, што вось гэты неразважлівы, глупы, бязбожны, ён дзесьці вось у сваім жыцці памыляецца, бо не мае сэнсу гэтага жыцця. Жывець толькі вось гэтым жыццём, толькі адным днём. І ўсё сваё жыццё ён губляе толькі на тое, каб тут нешта здабыць, тут нешта пабудаваць. Добра, канешне, калі мы безумоўна, гэты ўрывак з кнігі мудрасці убачым і прачытаем у святле таго, як Христос цярпеў за нашы грахі. У мукі Христовай убачым сапраўдывасць таго справядлівага, на якога хацелі паставіць пастку, учынкі якога дакараюць у грахах супраць закону, вінаваціць гэтых бязбожных. Пабачым, калі яны казалі
такія словы, ці праўдзівыя словы ягоныя, і праверым, што будзе пры сконе ягоным. І гэта ўсё добра ўбачым, калі вось узгадаем Хрыста падчас мукі крыжовай, узгадаем яго, калі вось менавіта ўжо пад крыжом яму гэтыя словы так зноў і зноў сказалі: калі ты сын Божы, то сыдзі з гэтага крыжа, праўда, хай цябе Бог уратуе. Але добра таксама, каб мы сёння убачылі, вось да якой катэгорыі людзей мы можам сябе аднесці. Ці мы можам сказаць, што мы справядлівыя? Ці мы сапраўды наше вось існаванне, жыццё ў праўдзе, ці яно справядлівае? Ці мы можам сябе аднесці зноў жа такі да бязбожнікаў, да гэтых людзей глупых? І гэта вось пытанне, якое зноў жа ставіць нам сёння Слова Божае, дае нам гэтую магчымасць, каб мы вось затрымаліся зараз у гэтым моманце і задалі гэтае пытанне сабе. У другім чытанні мы чулі, як апостол Якуб кажа, што вось з'яўляецца той прычынай усіх гэтых нашых канфліктаў, тых цяжкасцяў у адносінах. Кажа нават, адкуль паміж намі войны, адкуль паміж намі спрэчкі. Адтуль, што я хачу быць галоўным, я хачу мець, я прагну валадарыць. Ён кажа, што вось прычынай гэтага з'яўляецца вашае прагненне панавання над чымсьці, альбо над кімсьці. І гэтая вось прычына панавання, гэтая прычына таго, каб валадарыць над чым усялякую цаною, не адпускаючы, каб быць першым, каб быць большым, гэтая прычына, ведаеце, вось датыкае, паглядзіце, каго? У Евангеліі кажа Христос, калі вось пра каго вы размаўлялі, пра што вы размаўлялі ў дарозе, то вучні маўчалі, то вучні гэтага пытання баяліся. І гэта можа быць вось не толькі людзей, якіх мы б сказалі, гэта няверучыя, гэта бязбожнікі, гэта іх там справы. Толькі яны вось там хочуць панаваць, прагнуць гэтай улады, мы не такія. Але так насамрэч гэта вось сярод вучняў Христовых. Сярод тых, хто быў, прабываў з Христом, хто вось каму Христос расказваў аб тым, што будзе крыж, будзе цярпенне, будуць сапраўдныя выпрабаванні, але будзе ў вас красенне, я таксама ў вас крэсну, кажа ён. І ў гэты момант вучні Хрыста, яны, як піша сёння евангеліст Марк, яны не разумелі гэтых слоў, а спытацца ў яго баяліся. Вельмі важна, каб мы ў сваіх адносінах з Богам, калі не разумеем чагосьці таго, што адбываецца ў нашым жыцці, каб мы не баяліся спытацца ў Бога, каб мы не баяліся даведацца праўду. А вельмі цяжка нам даведацца праўду пра нас саміх, пра тое, што мы з'яўляемся грэшнікамі, пра тое, што ў нас не атрымліваецца зноў і зноў, мы прыходзім на гэтую споведь і спавядаемся, каемся ў гэтых грахах, просім прабачэння, зноў і зноў іх упадаем. І гэтую праўду нам вельмі цяжка прыняць, бо мы сябе ў нашым сумленні, ў нашых думках вельмі часта апраўдваем, кажам, што я ж не такі яшчэ дрэнны, я ж увогуле я і ў касцёл хажу, я маю веру, вось суседка, альбо вось знаёмы мой, а тут увогуле не верыць. І вельмі часта гэтымі такімі апраўданнямі альбо адкладваннямі таго, што трэба пакаяцца, з гэтым з грахом усё ж такі скончыць. Бо ведаем, як з гэтым грахом скончыць, праўда? Ці той, ці іншы грэх, толькі за яго трэба ўзяцца. Толькі трэба адкрыцца, толькі трэба даверыцца Богу і трэба у пэўным сэнсе рызыкнуць. Гэтага дзесьці вось часу не хапае, і мы з'яўляемся вось такімі падманшчыкамі, жывём. Таму, калі вось мы сапраўды баімся Бога у некаторых момантах нашага жыцця, то гэта значыць, што ў нас ёсць над чым яшчэ працаваць. Вучні, якія размаўлялі ў дарозе, хацелі стаць большымі. У адказ на гэта, на гэтае панаванне, на тое, што яны хочуць стаць большымі, валадарыць дзесьці, можа нават сярод сваёй сям'і, сярод сваіх блізкіх. У вучняў увогуле сітуацыя такая, што мінулую нядзелю чыталі аб тым, што Пётр, які
хацеў паправіць Езуса, хацеў сказаць яму: Божа, хай табе ніколі не станецца, што ты кажаш тут пра крыж, што ты кажаш пра муку. А атрымаў ад Езуса такое слово: адыдзі ад мяне, сатана. Ну, ўсе, страціў сваю пазіцыю, быў той першы сярод апостолаў. Нейкая частка аўтарытэту яго згубілася, і вучні вось ужо разважаюць, ужо вось дзеляць, хто будзе галоўным, хто будзе першым, хто будзе большым. У нас таксама можам гэтымі першымі і большымі быць у нашых сем'ях. Можам быць першымі і большымі нават у адносінах да тых людзей, якія, зноў жа кажу, што дзесьці, яны так няверуючыя, мы так хоць у касцёл ходзім, мы так хоць вось дзесьці неяк молімся. Час ад часу спавядаемся, час ад часу спрабуем нешта з сабой рабіць, вось ужо мы першыя і большыя. Ужо на гэтым можна пабудаваць сваю вялікасць. А Христос у адказ на гэта, калі вось вучні, разважаючы пра гэта, ён ведаючы, чаго яны прагнуць, ён бярэ гэтае малое дзіця і ставіць яго вось і паказвае ім: калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім іх слугой. Хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, то і мяне прымае. У іншым моманце Святога Пісання кажа, праўда, хто не станецца такім падобным, як гэтае дзіця, не ўвойдзе да валадарства Божага. І стаць такім сапраўдным дзіцём Божым гэта не азначае, канешне, пэўную такую інфантыльнасць, праўда, ў паводзінах, што гэта не значанае такую дзіцяняду, праўда, у сваім жыцці рабіць. Але гэта азначае, в першую чаргу, тыя адносіны з Богам, падобныя да таго, як мае дзіця да сваіх бацькоў. Вы паглядзіце, гэта у першую чаргу гэта безумоўная залежнасць ад бацькоў. Дзіця папросту залежыць ад бацькоў нават у сваім існаванні. Бацькі з'яўляюцца гэтай прычынай таго, што яны прыйшло ў гэты свет. Таго, што зараз існуе. Гэта той безгранічны папросту давер, які мае сваё дзіця да бацькоў, калі скажаш, што так ёсць, альбо навучыш іх навучыць гэтае дзіця, калі тата альбо мама так скажа, то яны, дзеці, сапраўды ў гэта шчыра вераць. Ім нават аргументы ніякія не патрэбны. Это ўжо пазней, калі мы дарастаем, вось пачынаем у гэтым сумнявацца. Але малыя дзеці вераць так шчыра, так моцна, што для іх гэта папросту гэта праўда. Тое, што кажуць нам бацькі, гэта праўда. І вось такога даверу, такой шчырасці таксама вось трэба нам будаваць у нашых адносінах з Богам. І ўрэшце рэшт гэта вось тая любоў, так як любяць дзеці сваіх бацькоў. Шчыра, праўдзіва і вельмі моцна. Сённяшняе слово ставіць нас у праўду, кім мы з'яўляемся. Кім мы з'яўляемся ў адносінах да самога сябе, да іншага чалавека, у адносінах да Бога. І сапраўды, каб мы сталі вось такімі дзецьмі Божымі, каб маглі шчыра, аддана любіць Бога. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Отца Всемагутнага, Стварыцеля і зямлі, усяго бачнага і небачнага, у адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага, Лица народженага, Бога ад Бога, святого ад святого, народженага, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он тебе нас людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и втелился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, украшал сам за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похован, и на третий день
да нашага нябеснага Айца, праз пасрэдніцтва Яго умілаванага Сына, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молимся за святого Айца, каб яго аўтарытэт быў моцною падтрымкою для людзей, якія шукаюць праўды. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і добра. Цябе просім. Молимся за людзей, якія шукаюць праўды, каб яны знайшлі яе ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Молимся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Хрысце, які благаславіў іх сужанства. Цябе просім. Молимся за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад айчынай, яны не забываліся пра свае рэлігійныя абавязкі. Цябе просім. Молимся о Божьем благословении и ласке здоровья для Марины, Павла, Артема, Татьяны. Тебе просим. Молимся за нас, собраных у імя Пана, каб наша вера все больше мацоўвалася и приносила трывалы и прыгожы плён. Тебе просим. Пачуй, Пане, нашыя малітвы і дапамажы нам выконваць Тваю волю ў штодзённым жыцці праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Милосердный Боже, ласкаво прими дары своего люду и учини, каб у найсвятейшем сакраменте мы атрымалі ласки, якіх сыноў ім даверам прагнем. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва. Слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным. А ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу,
разом з імі вскликаючи. Святий, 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 Бог всемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, Осанна на вишніх, благословенный Бог, приходить во ім'я Пана, Осанна на вишніх. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолу Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе. Праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі, імі з'яўляемся, таму осмеливаемся казаць: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного нам сегодня, и нам праведны наши, як и мы
але збав нас ад зла. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostołom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью. Які живеш і володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты пайшоў да мяне, але скажы толькі слово.
Памолімся. Боже наш Ойче, заўсёды падтрымлівай Тваю дапамогу тых, каго узмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцам, у якіх удзельнічалі, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Хрыста, Пана нашага. Паслухаем яшчэ аб'явы. Вялікі дзякуй вам за кожную ахвяру, за дапамогу на карысць касцёла кляштара. Хачу асабліва ў гэты дзень, у гэтым тыдні зазначыць, падзякаваць. Ось у нас з прыбіраннем касцёла ёсць так, што ёсць адказныя групы, якія ахвяраваліся, якія на працягу ўсяго года цэлы месяц ходзяць і прыбіраюць касцёл. І так неяк сталася, што я заўважыў, што на мінулым тыдні было, у мінулую пятніцу прыбіралі касцёл 2 чалавекі, а вось на гэтым тыдні таксама быў толькі адна асоба, якая увесь гэты касцёл амаль што 2 дні прыбірала. Не ведаю, што там сталася з гэтымі групамі, да канца кажуць, што захварэлі, павыязджалі, і нешта не атрымалася. Таму, калі ласка, прашу, можа, дапамогі, калі хто зможа, можа, яшчэ ніколі не прыбіраў, у пятніцу пасля святой імшы можна падысці, таксама дапамагчы прыбраць касцёле, каб у нас было больш утульна. На гэтым тыдні мы адзначаем 20 верасня ў панядзелак успамін святых мучанікаў Андрэя і Паўла і іх паплечнікаў. 21 верасня ў аўторак свята святога Мацея, апостала, евангеліста. 22 верасня ў сераду успамін святога Ігнацыя, Санцы і Святара. 23 верасня ў чацверг святога Іцапіо з Петрачыны. Гэта тытулярнае свята нашага касцёла, які калісьці дабудуем, калісьці адрамантуем ужо. Парадак святой імшы ў гэты дзень будзе паводле будня. Галоўная святая імша о 18 гадзіне. Запрашаем на яе ўсіх жадаючых. У нашым касцёле адбываюцца сустрэчы для дарослых у групах, падчас якіх усіх жадаючых запрашаем паглыбіць свае рэлігійныя веды. Часамі таксама і дарослым гэта патрэбна, кажу, каб мы ведалі, з чаго, як спавядацца, што гэта святая камунія, якія сакраменты ўвогуле існуюць у касцёле, іншыя рэчы. Запрашаем на гэтыя сустрэчы 1 і 3 серада месяца о 19 гадзіне. Гэта біблійныя сустрэчы. 2 і 4 серада о 19 гадзіне. Гэта катэхезы для дарослых. Больш дакладную інфармацыю можаце атрымаць у сястры Ігнацыі. Калі ласка, пытайцеся, цікаўцеся гэтымі рэчамі. Яшчэ ёсць некалькі аб'яваў. Таксама ёсць яшчэ магчымасць для зацікаўленых, якія б хацелі паглыбіць свае рэлігійныя веды, але таксама нейкім чынам паслужыць у касцёлу і парафіі. Ёсць магчымасць паступіць у Мінскі тэалагічны каледж імя святога Яна Хрысціцеля. Яшчэ гэты набор ужо, што праўда, амаль што скончыўся, але кажуць, што яшчэ могуць прыняць. Таму, хто быў бы зацікаўлены, калі ласка, звяртайцеся да нас, братоў, да мяне альбо да брата Андрэя, мы можам накіраваць, даць пэўную інфармацыю на гэтую тэму. Ёсць такія спецыяльнасці, як тэалогія, ёсць група Б, тэалогія плюс катэхетыка, тэалогія касцельны спеў, тэалогія сродкі масавай камунікацыі, тэалогія і рэлігійны турызм. Калі ласка, усе зацікаўленыя, яшчэ звяртайцеся, гэта апошні тыдзень у гэтым годзе, апошняя магчымасць яшчэ туды паступіць. Яшчэ адна аб'ява, якую вось учора амаль што ўжо вечары ноччу даслалі, гэта 2 кастрычніка у катэдры ў Небаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі і святога Станіслава ў Магілёве пад дэвізам «Плыві на глыбіню» пройдзе ружанцовы кангрэс на тэмы «Сям'я, святое пісанне, ружанец і адарацыя». Таксама ёсць гэты кангрэс 2 кастрычніка ў суботу будзе на працягу усей суботы, аднаго дня. Ёсць падрабязны план, з ім можна
з гэтым планам азнаёміцца на нашай старонцы в інтэрнэце. Таксама, хто б хацеў паехаць, ёсць кантакты, бо перад гэтым трэба, каб да 25 бадайжа верасня трэба вырашыць, калі хто хоча ўдзельнічаць у гэтым кангрэсе, павядоміць арганізатараў. Калі ёсць зацікаўленыя, таксама гэтую інфармацыю можна будзе ў нас знайсці. Ну, як бачыце, вось скаментаваць гэта тое, што адбываецца ў касцёле, гэта і ўсе баначкі. Ужо гэтым летам у нас па нашым даху лазіла каля, наверное, 3 брыгады жасцяншчыкаў. Ну і казалі, што слухайце, у вас нічога не цячэ. Ну, як бачыце, трэба іх сюды запрасіць у касцёл. Кажа, што ўсё добра, но не бачна нідзе. Ну, сапраўды, калі толькі вялікія дажджы, вось неякім чынам у нас прыбаецца. Ну, цяпер чакаем наступнага майстра, які ўжо тут павінен наступным тыдні прыехаць з Віцебску. Паглядзім, можа, ён знайдзе. Патрошку гэтыя працы будаўляныя будуць цяпер рухацца наперад. На гэты час, гэтую нядзелю, гэты тыдзень прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михале, бережи нас, супроть спокусов и паства злого духа, будь нам обороной. Князю войска небесно, моцью Божию, злых духов и на злобу душу